Добрый день, паважаныя коллеги! С прывітаннем до вас, літаратары Гродзеншчыны. Сегодня у нас так тепло, так цудоўна, так легко дыхаецца пасля дажджу, быццам сама прырода вырашыла адзначыць разам з намі дзень нараджэння беларускага класіка, народнага паэта Беларусі, драматурга, публіцыста, акадэміка, нашага беларускага сонейка Янкі Купалы, творчасць якога працята безумоўною любоўю да роднай зямлі, да роднага краю, да свайго народа з яго шчырай душою. І памяць аб ім ушанавана ў шматлікіх творах, яго іменем названы вуліцы і праспекты. Яго імя носіць драматычны тэатр у горадзе Мінску, розныя вучэбныя установы. Дарэчы, паважаныя калегі, зараз мы знаходзімся непасрэдна ля галоўнага корпусу Гродзенскага дзяржаўнага універсітэта, які носіць імя нашага беларускага класіка Янкі Купалы. Вы можете бачыць, ужо нехта нават усклаў сёння кветкі. Як адзначыў наш прэзідэнт Александр Григорьевич Лукашенко, Янка Купала сваімі творамі адкрываў нам прыгажосць роднай мовы, слаўную гісторыю краіны. Ён падняў беларускае слова на небывалую вышыню. І сапраўды, купалаўскае слова – гэта носьбіт высокай духоўнасці беларускага народа. Як вы ведаеце, калегі, Янка Купала з'яўляецца стваральнікам беларускай мовы ў яе сучасным выглядзе, таму яго яшчэ называюць і беларускім Пушкінам. І што дзіўна, творчасць гэтых геніяў дзесяцігоддзі, стагоддзі звязвае розныя пакаленні, яднае народы і нават краіны. Ведаеце, мне пашчасціла ў сваёй адукацыі аб'яднаць класікаў, імёны якіх носяць універсітэты. Брэсцкі дзяржаўны імя Александра Сергеевича Пушкіна і Гродзенскі дзяржаўны універсітэт імя Янкі Купалы. Людзей, адметнай рысай якіх была і застаецца безумоўная любоў да сваёй радзімы. Як казаў Янка Купала, не шукай ты шчасця, долі на чужым далёкім полі, гэт за шумным лесам борам, за шырокім сінім морам. Не шукай ты шчасця, долі, ты ўсё знойдзеш гэта блізка, там, дзе маці над калыскай табе песню напявала, як малога калыхала, толькі ўмей шукаць блізка. Гэтыя словы вельмі актуальныя зараз, у наш час, асабліва з улікам таго, што зусім нядаўна мы святкавалі Дзень незалежнасці Рэспублікі Беларусь і 80-годдзе вызвалення ад фашысцкіх захопнікаў. Няхай жа заўжды над нашым сінявокім краем будзе мірнае неба. Паважаныя калегі, у дзень нараджэння Янкі Купалы прыміце ад літаратараў Гродзеншчыны найлепшае пажаданне поспехаў у творчасці, асалоды ад працы, добрага настрою, магчымасцяў для рэалізацыі самых смелых праектаў. І няхай вашыя кнігі ляцяць у свет лёгкімі птушкамі.